Не в одном здании. Они все в одном здании. Это старый совет министров. Добрый день, шановне господарство. Радіо Свобода у напростовому ефірі. Ми знаходимося каля будинку Міністерства адукації. Сьогодні сюди прийшли наставники, яких, як я підозрюю, і як ми тут уже порозмовляли перед тим, як вони зібралися, обурилися виказуванням Олександра Лукашенка вчорашнім, що усі наставники повинні підтримувати державну ідеологію, інакше вони не повинні працювати у школі. І ось давайте ми все ж таки... Добрий день, а ви наставниця? Я преподаватель университета, то есть я пришла поддержать коллег. А скажите, вот чему пришли и что вот... Чаму? Ну, тому, чему мы заўсёды выходим на гэтые все мерапрыемствы. Я хочу, каб выборы были справядлівыя, честные, каб яны Ну, ввогуле, я боюсь зараз ходить по Мінску, там, где я народилась, там, где я живу. Гэты страх у мяне... Мне здаецца, што я распранутая. І гэты страх у мяне з'явіўся яшчэ на выбарах, калі я зайшла ў кабіну, якая была пазбаўлена усіх гэтых занавесак. І вось зараз я хаджу па Мінску зусім неабароненая. І вось гэта асноўнае, чаму я хочу, каб гэтая ситуация змянілася. А скажите, вот такая зараз складаная ситуация. Одни обвинувачивают наставников, что менавіта шмат наставников было у выборчих комиссиях, и что яны несумленно поступали. Другие, нельга так обагульнять, зразумела. Кожны адказвае толькі за сябе, і я не хочу никого абвінавачваць. Кожны чалавек павінны сам вырашыць, што ён будзе рабіць, куды ён будзе хадзіць, што ён будзе лічыць і гэтак далей. Гэта праблема сумлення кожнага чалавека. А скажите, калі ласка, вот вы спадзяецеся, што хтосьці з гэтага вялікага будынку міністэрства выйдзе? Я бачила, тут здымаюць, назіраюць. Я просто была на некалькіх таких акцыях, і звычайна ніхто да людзей не выходзіць, просто людзі для чыноўнікаў ніхто. Да не выходзіць, таму што яны баяцца таксама, а чаму ім выходзіць? Вось і яны чакаюць, што гэты пратэст скончыцца неяк так, фізіялагічна скончыцца, што людзі стамяцца і не будуць выходзіць на гэтую плошчу, на гэтыя акцыі і гэтак далей. Дякую. А вы наставница? Мы з сяброўкай з БДУ. Так, па вялікім кошце мы настаўнікі таксама і прыйшлі падтрымаць калег, таму што гэтая пагроза яна і нас датычыць. Каб мы не выказвалі сваю думку і каб мы не мелі сваёй думкі, а каб былі такія чынныя дзяржаўныя служачыя. Я думаю, што кожны мае права мець сваю думку і пры гэтым мае права на працу. Тем больше, что выкладчик химии, физики и идеологии – это зусім некие речи такие. Наша справа – растить сумленных, разумных, добрых и здоровых детей. Дякую. Гэта былі выкладчыкі БДУ, якія прыйшлі падтрымаць менавіта настаўнікаў. А вось тут я бачу моладзь. А вы настаўнікі? Добрый день. Вы таксама выкладчыкі. А хто настаўнікі? Мы. Вельмі прыемна. Хто вы? Гэта прамы эфір. Настаўнік гісторыі з установы адукацыі гімназія нумар 11 города Мінска. Мы супраць ідэалогіі ў школе. Але гісторыя, я разумею, фізіка і хімія ідэалогія можа не тычыцца, а гісторыя гэта ўсё ж такі частка ідэалогіі. Вельмі пічкаюць грамадазнаўства, ідэалогіі і гісторыю. Вельмі пічкаюць. Мы супраць гэтага ўсяго. Таму што наш рэжым, ён сябе дыскрэдытаваў. І вельмі дыскрэдытаваў сябе і праз людзей нашай прафесіі. Мы зараз хочам паказаць, што мы супраць гэтага. А скажите, не были вы членом комиссии?
Ніколи. Ніколи. Таких, як я, не заганяють туди і не пропонують навіть. А як вибирають по лояльності, по яких прикметах, ось як підбирають? Бо Ведаєте, коли глядиш, я- коли комісія у школі, то Я знаю, що 90%. з моєї гімназії не було ні одного наставника у комісії. Ніхто себе не захотів морати цим. Ось. А скажіть, ви не боїтеся? Ось ви перед началом навчального року за 5 днів вийшли до міністерства. Дома ж ми боїмося, але треба глядіти не на трусів, треба брати приклад з міцніших, з храбрейших. Ми лічимо так. Дякую, ви со стягом. Ваша колежанка, а ви так само з цієї гімназії? Нет, я супруга. Мы супруги, я также учитель истории, но с другого учреждения образования. Але так само працюєте у школі? Так. А що викладаєте? Также историю. Да, і ви так само прийшли. Да. Потому что просто невозможно терпеть то, что происходит в нашей стране, особенно последние недели. Мы, в принципе, та профессия, которая много терпит. Вот. Но сейчас терпеть просто больше невозможно. И то, что происходило в последние дни, это просто ни в какие рамки не укладывается, и мы, как историки, это прекрасно понимаем. И я считаю, что ребенку мы должны донести факты, и на которых он сможет свое мнение построить. Вот. А нам сейчас говорят, что мы должны проводить идеологию государства. То есть это вообще, на мой взгляд, абсолютно невозможно. Дякую вам величезны. Вось уже ходзіць міліцыянт і у мегафон папярэджвае, што гэта акцыя несанкцыянаваная, што просьба разысціся. Цікава, што я тут назірала, што некаторыя чыноўнікі вось з другога паверху ціха у потай здымалі акцыю. Вось мне цікава ўсё ж такі, выйдуць яны да народу ці не, хоць хтосьці. Добрый дзень. А вы настаўнікі? Нет, моя мама учитель. І вы выйшлі падтрымаць маму? Да, потому что моя мама ходила с белой лентой, и она рассказывала, какому прессингу она подвергалась со стороны своего директора, заучи, из-за того, что она просто носила на руке белую ленту и была не согласна с той идеологией, которую пропагандирует наше государство. А што мама выкладае? Учитель начальных классов. Ясненько, дякую. А вы? Я пришла поддержать учителей. А не настаўніца? Нет, я многодетная мама. Ага. А скажите, вось зараз такое двоякае стаўленне да настаўнікаў. Адны кажуць, што менавіта рукамі настаўнікаў рабіліся гэтыя выбары, не заўсёды сумленна лічылі. Другія абараняюць настаўнікаў, тым больш зараз вось так выказаўся гаспадар Лукашенко. Вот ваше меркаванне, вот якім павінен быць стаўленне да настаўнікаў у дзяржаве, у ідэале? Я считаю, что те учителя, которые фальсифицировали выборы, они должны ответить перед законом. Но я против того, чтобы сейчас гнобили всех остальных учителей. Поэтому я сейчас на этом месте я пришла поддержать честных учителей. Дякую величезны. Вось тут такія аплодысменты. Я думаю, што тыя, хто тут сабраўся, хочуць прыцягнуць увагу чыноўнікаў шматлікіх, якія заселі тут у гэтым шматпавярховіку. Мяркуючы па памерах, іх тут шмат. Ну штосьці, вось яны нават скрыліся, схаваліся, у вокны нават перасталі падглядываць. Ну вось пакуль такая хвіліна аплодысментаў. Людзі чакаюць, думаюць, што да іх усё ж такі выйдуць. Зараз пасуціхнем, мы таксама падыдзем, паразмаўляем з кімсьці яшчэ, бо тут і чырвона-белыя сцягі, прычым у настаўнікаў, і яны не баяцца гэтага. Настаўнікі, мы разам з вами, ёсць не шмат, але лёзунгаў, пачытаем, што там яшчэ ёсць. Я, мы, 97, ложь і пагрозы – гэта дзяржаўная ідэалогія з клічнікам. Добрый день. А вы, я думаю, что яшчэ не настаўніца, а вучаніца. Нет, я закончила педагогический в этом году. Да, и будете выкладать в школе? Да. Куды размеркаваліся, ці куды пойдете працаваць? Я пойду працаваць в школу в Михалова.
Михалова, у новому пригожому мікрорайоні, да? Да. А що викладаєте? Русский язык и литературу. Скажіть, а ви ще навіть і не поспробували. Але прийшли вже на акцію протесту. Ну, я преподавала во время практики, и мне кажется, важно прийти сюда. Дякую, дякую. Ну, поглядим, що там за вокличі були. Мы думали, что это вокличи и люди, хтось вийшов, оказывается, все ж таки ні. Ось бачу тут Спадар Хаданович, так само Єврорада до його. Добрий день. Дивно, що, здавалося, прийдуть одні наставники. Оказалося, і учні прийшли, і батьки підтримати наставників своїх дітей. Аплодисменти вже хвилин 5 гучать, але нечто ніхто так і не вийшов. Давайте зараз, може, з людьми порозмовляємо так само. Добрий день. Это Радио Свобода, мы в живому ефірі. А ви, я зрозуміла, все ж таки матіті наставниці. Я дочка зараз трохи хвалюся. Я дочка наставників. Ось я сама не наставниця, але мене обурає те, що відбувається зараз в Україні. Мене обурає, як ставляться до наставників. Написала по-російську, як розуміли. Ось наставник, він не невольник, і вони мають право на своє. Зараз на своє міркування. Трохи хвалюся. Ось тому ми прийшли сюди, щоб підтримати наставників, щоб показати, що ми з ними разом. І я сподіваюся, що таких наставників, які мають свою громадянську позицію і відстоюють, їх шмат. Ось. А ще у нас у школі наставницю зволили, не протягнули їй контракт за те, що вона ось має свою позицію. Тому ми прийшли у тому ліку і її підтримати. Її зараз я поки не бачу. Ось. Ну, тому ми тут разом. А яка школа, про яку школу? 61-я школа, директор Цубікова Ірина Вікторовна, яка чистить кадри і видаляє усіх наставників і інший персонал, хто не підтримує і не виконує загади зверху. Дякую вам. І ви прийшли з Сином. сином? Так. Ясно. Дякую вам. Ось знову аплодисменти, але ніхто так і не вийшов. Мама, это мама. А вы наставники, ці батьки? Ну, я уже пенсионерка. Але працювали? Да, в управлении образования, но я приемным родителем была, поэтому мне очень жаль этих родителей и детей, и учителей. Воспитатель у меня сестра, и поэтому, когда я ей сказала: Лена, пора уважать себя, на что она мне сказала: Лиля, мне нужна зарплата, мне нужно платить кредиты, и я не смогу. Она одна воспитывает ребенка. Я говорю: Лена, так ты же можешь потерять работу, не говоря уже о зарплате. Но она сказала мне: не лезь. И вот мне теперь очень радостно, что наконец-то наш президент, ну наш, не знаю, наш ли он или не наш, но президент сказал такие слова, что задело наших учителей. И я очень благодарна им, что они наконец встали, потому что мне действительно хочется, чтобы они постояли за себя. Дякую. Виходять люди, але, може, з іншого міністерства, тут є ще і Міністерство по податках і зборах. Ось. По-ранішому ходить міліціянт, його ігнорують, і він так само кудись, зараз уже навіть і мовчить. Несанкціоноване, люди покуль просто пляскають у долоні. Ну, ще поспробуємо. Добрий день. А ви наставник? Что вы говорите? Наставник? Нет, я Чого прийшли сюди? Я пришел, чтобы поддержать учителей, в первую очередь тех, на которых оказывается давление сейчас, и которым говорят, что если они не будут придерживаться государственной идеологии, их просто уволят. И, с другой стороны, поддержать учителей, которым просто, на которых оказалось давление во время выборов, которым просто пришлось фальсифицировать выборы, и на которых сейчас оказывается давление, в том числе со стороны многих сторонников Тихановской,
Вот, то есть я считаю, что им нужно просто честно признаться в том, что это происходило, и таким образом помочь всем нам оспорить результаты выборов. А скажите, ось народ скандує міністр. Як ви думаєте, ну хоча б не міністр, а некий намісник вийде до народу? Ці чиновники страшно далекі, а яны від народу? Я думаю, я уверен, что никто не выйдет, потому что вот эта вот вся вертикаль, она настолько оторвана вообще от реальности, и она живет настолько в параллельном каком-то мире, что они, такое чувство, что они просто даже не понимают слов, которые им адресуются. Але ж их дети так само, я думаю, ходят у школы. Я уверен, что их дети, там, внуки, я не знаю, братья, сестры, кто-то, возможно, там ходит в школу или в университет, или кто-то преподает. Вот. Но, видимо, этого мало. Ясненько. Дякую вам величезне. Вот шмат вельми коллег, не будем мы перешкажать коллегам. Господар Хаданович, добрый день. А вы тут Добрый и день. наставник, и як підтримуєте? Я тут як громадянин Беларусі, якому боліць за ўсё, што адбываецца, але акрамя ўсяго іншага, як выкладчык і як бацька школьніцы сваёй дачкі Алены Хаданович. А где ваша девочка учится? А моя девочка ў 9-й гімназіі вучыцца. А скажите, вот я тут размаўляла шмат, и не только, ясно, бацькі ёсць, але и выкладчики ВНУ пришли. Вот як вы тут с вашими коллегами так само, вы... Я думаю, што гэта штучнае падзяленне, калі мы будзем дзяліцца на кватэркі, выкладчыкі пратэстуюць сабе, а настаўнікі сабе, а тэатралы сабе, а музейшчыкі сабе, нічога з гэтага не будзе. Мы будзем аб'ядноўвацца і падтрымліваць адно аднаго. Гэта быў Андрей Хаданович, літаратар, паэт, грамадскі дзеяч і выкладчык БДУ. Дзякуй. А вот якраз Андрей мяне, ідзем сюды, Андрей падталкнуў мяне на вельмі цікавую такую думку. Добрый дзень, спадарыня Вольга. Гэта Вольга Бабкова, загадчыца літаратурна-драматургічнай часткі Купалаўскага тэатру. Гэта таксама героі, я бачу, вось яшчэ акторы. Нашы героі. Скажите, вы, ясна, у вас свае былі там акцыі, сустрэчы. А чаго сюды прыйшлі зараз? А зараз патрэбна єднасць, патрэбна падтрымка ўсіх, хто кажа гэтай хлуслівай і подлай уладзе, как бы не. І мы гэта кажам, і мы разам трымаемся. Мы прыйшлі, я сёння хацела і да навукоўцаў пайсці, которые пратэставалі каля Акадэміі навук, таму што таксама трошку маю да іх дачынення, да? Але настаўнікі, з них все пачынаецца, са школы. А школу нашу трэба в першую чаргу змяняць, таму што адтуль растут все гэтыя парасткі, которые на сённяшні дзень хотят, бачыце, засунуть в голову гэтую сваю ідэалогію. А што гэта ідэалогія? Это перш за все адвучыць думаць самастойна. Школа мусіць вучыць думаць, а не хадзіць строем. Таму мне страшна нават уявіць сабе, што маецца на ўвазе з вуснаў не зусім адэкватнага чалавека, зусім неадэкватнага чалавека, што ён мае на ўвазе, калі гаворыць, што в школах мусяць працаваць толькі людзі адпаведнага кшталту на яго, на яго думку. Таму школу трэба бараніць ад хамства, ад бездумия, ад крывадушша. Таму што настаўнікі ператвараюцца ў вайскоўцаў. Я маю на ўвазе не настаўнікі як асобы, а сама сістэма адукацыі. Таму мы тут, мы артысты, мы Дякую. Гэта была Вольга Бабкова, загадчыца літаратурна-драматычнай часткі. Я бачу тут вельмі шмат актораў, якія прыйшлі таксама падтрымаць актораў Купалаўскага тэатру, якія прыйшлі падтрымаць настаўнікаў. Вось ужо колькі доўжыцца па часе гэты пікет, так ніхто і не выйшаў, гучала ўжо і ганьба, і выхадзі, і міністэрства. Не, вокны ёсць адчыненыя. Ёсць адчыненыя. Я думала, зусім усё. Вот. Давайте вот подыдем такая. Добрый день. Это Радио Свобода, мы уже в эфире. А скажите, калі ласка, вы наставники? Нет. А вы чему сюда тогда пришли? Хотим поддержать учителей.
чтобы учителя не боялись, чтобы они могли заявлять свое мнение, потому что для детей очень важно только этот пример, что нельзя оскорблять, мучить, бить того, кто против твоего мнения. Это неправильно. И мы не хотим, чтобы в школе царила такая атмосфера. И чтобы учителя боялись идти на работу, и чтобы они не боялись быть уволенными, чтобы они получали достойную зарплату за то, что они делают. Потому что они наше будущее, они обучают наших детей. А скажіть, коли ласка, ось зараз усі чекають міністра чи представника міністерства. Як ви думаєте, вийде хто-небудь? Никто не выйдет, потому что все министры и прочие у власти боятся за свои портфели и за свое благополучие. Поэтому никто не выйдет. Но все равно... Я не жду, что кто-то выйдет, я просто пришла поддержать учителей. Дякую величезний. Народ скандує Карпенко. Добрий день, спадарыня Тамара. Ось я бачу тут представників товариства білоруської школи. Вельми шмат людей прийшло, причому актори, літератори, батьки, навіть дітки підтримати наставників. Ось, Тамара, що стало апошньою кроплею? Ну, мне здаецца, што апошняй кропляй была не сёння, а крышачку раней. Апошняй кропляй было тое, што настаўнікаў прымусілі шмат з настаўнікаў стаць сябрамі камісій і прымусілі іх сфальсіфікаваць гэтыя выбары. І вось гэта стала кропляй, калі пасля таго, як настаўнікі, ну, тыя, якія не палічылі галасы, бо ёсць вельмі шмат, якія палічылі, і мы маем сапраўдныя пратаколы, і гэтых пратаколаў даволі шмат менавіта на настаўніцкіх камісіях. Вось. Але тыя, якія не палічылі, то яны сталі такой вот, як бы, триггерам у грамадстве. Яны запусцілі вось гэты махавік забойстваў, крывавых рэпрэсій. І зразумела, што ні бацькі, ні на грамадства не могуць, ну, як бы, выбачыць настаўнікам, і не толькі настаўнікам, усім сябраў камісіі, якія вось гэта зрабілі. Запусцілі вось гэты махавік рэпрэсій. Каб яны палічылі галасы і вывесілі гэтыя пратаколы, то у нас бы зараз такога не было. Спадарыня Тамара, а ўсё ж такі вот у сеціве з'яўляюцца і запісы зараз шмат паседжанняў. Людзі не пагаджаліся. Ёсць настаўнікі, я рабіла сама матэрыял, якая не пагадзілася, не падпісала пратакол. Скажыце, вот зараз пачынаецца навучальны год. Вось ці расправяцца з імі, ці адпомсцяць, ці не працягнуць кантракты, ці будуць рэпрэсіі? Вот Я думаю, у любым выпадку, што 1 верасня настаўнікаў чакае вельмі вялікая хваля незадавальнення, рэпрэсій і такога вось, ну, як бы незадавальнення з боку настаўнікаў і вучняў, і выпускнікоў. Я не скажу, што гэта цалкам справядліва, таму што калі паглядзець, што настаўнікаў сярод сябраў камісіі было не больш, чым іншых прафесій, можа нават і менш. І не ўсе фальсіфікатары былі настаўнікі, але тым не менш, так як фізічна выбарчыя участкі знаходзяцца ў школах і ў навучальных установах, грамадства, людзі, недасведчаныя людзі, яны асацыююць гэтыя фальсіфікацыі з настаўнікамі. Я думаю, што гэта таксама адна з прычынаў, чаму настаўнікі сюды прыйшлі. Яны прыйшлі адстаяць сваю годнасць, гонар, і зараз настаўнікі бароняць школу. І я хочу сказаць, што трэба, каб настаўнікам гэта не пад сілу, яны залежныя. І калі не далучацца да іх грамадства, не далучацца да іх бацькі, не далучацца выпускнікі, менавіта ў падтрымку, мы згубім нашу школу. Мне вельмі не падабаюцца тыя тэндэнцыі, якія кажуць, што от давайте зараз забіраць дзяцей са школы і кудысьці аддаваць ледзьве не ў расійскія школы, ёсць такія, ведаеце, завочныя школы. Чаму іх там навучаць? Іх навучаць імперскай ідэалогіі? Таму я думаю, што вось тут вельмі важна, што настаўнікі выйшлі адстаяць не толькі свой гонар і годнасць прафесійную, але яшчэ і нашу беларускую школу.
Я просто сутыкнулась сьогодні, робила матеріал опікунську раду, директорка 23-ї гімназії розпустила сама особно. І розмовляла з цими батьками. І вони кажуть, що ось 25 число, діти у випускної класі, і нема навіть, вони не ведають наставників-предметників, хто буде викладати. Это что, вот нормально 25 число? Уже Гэта ненармальна, але мне здаецца, гэта будзе ненармальнасць перарастаць у норму, і я думаю, што ўсё ж таки настаўнікі неяк самаарганізуюцца, і калі гэта будзе стачка ці там як бы страйк настаўніцкі, то гэта будзе заканамерна, бо у нас не шмат інструментаў, каб адстаяць зараз права на адукацыю нашых дзяцей. Дякую, спадарня Тамара. Гэта была старшыня таварыства беларускай школы Тамара Мацкевич. Все працягваюць з воплескамі притягивать увагу. Ирина Сухи, Эколях. Это выход человека из состояния несовершеннолетия, в котором он находится по собственной вине. Несовершеннолетие – это неспособность пользоваться своим рассудком без руководства со стороны кого-то другого. Несовершеннолетие по собственной вине имеет причиной не недостаток рассудка, а недостаток решимости и мужества пользоваться им без руководства со стороны кого-то другого. Имея мужество пользоваться собственным умом, таков, следовательно, девиз просвещения. Для просвещения требуется только свобода. И притом самое безобидное, а именно свобода во всех случаях публично пользоваться собственным разумом. Но вот я слышу голоса со всех сторон. Не рассуждайте. Офицер говорит, не рассуждайте, а упражняйтесь. Советник Министерства финансов, не рассуждайте, а платите. Духовное лицо, не рассуждайте, а верьте. Здесь всюду ограничение свободы. Какое, однако, ограничение препятствует просвещению? Какое же не препятствует, а даже содействует ему? Я отвечаю, публичное пользование собственным разумом всегда должно быть свободным, и только оно может дать просвещение людям. Это был Иммануил Кант, это немецкий философ Иммануил Кант, и зачитала его спадарыня Ирина Сухи «Эколях». Публика скандуе вось «Молодец». Ну что, идем. Честных учителей от имени Джона Лока, философ эпохи просвещения. Свобода человека в обществе заключается в том, чтобы жить Добрый день. Вы все заслухалися філософамі німецкімі. Гэта выкладчыцы Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, і таму яны вось звяртаюцца зараз да народа з такімі эсэ вядомых Иммануила Канта и іншых відомых еўрапейскіх асветнікаў. А вось скажите, калі ласка, чаму вы сюды пришли сегодня на ситуацию? Пришли поддержать учителей, которые честно ведут себя, которые поддерживают, которые не хотят врать, не хотят прогибаться под эту порочную систему, которая заставляет учителей лгать. Это неправильно. А скажите, вот вы, как вы думаете, можно все ж таки вот таким сопротивом? О, тут з'явилася автозаки и такая адмысловая техника. Мы шокованные. Очень страшно. А не боитесь вы? Боимся. Но все равно хотим, чтобы что-то изменилось. Невозможно простить все, что произошло последние 2 недели. Как унизили наших детей, лучшее, что есть в нашей стране. Потому что пострадали на самом деле образованные дети из хороших семей, хорошая молодежь, самая честная. И вот это невозможно. Это будущее нашей страны, оно было замучено. Как вы думаете, это просто для устрашения такая калена? Ух ты! Я думаю, это для устрашения. Як ви думаєте, ці посміють сюди пойти до Міністерства адукації, до мирного протесту? Да. Я думаю, все может быть. Добрый день. А вы чего сюда пришли, расповедите? Я мама 3 взрослых детей. Мой внук через 2 года пойдет в школу. И я хочу, чтобы его учили честные учителя.
Я считаю, что те учителя, которые себя запятнали участием в этих выборах, они не могут работать в школе. У них было уже 2 недели. Члены комиссии, они могли сказать это анонимно, как они фальсифицировали, как их заставляли. Если у них есть совесть, есть честь, они могли это сделать. Ну а председатели комиссии, они по слишком многим уголовным статьям как бы пойдут. Там не одна статья, наверное, 2 или 3. Але были сумленные наставники, які не подписали протоколы, які отмовили. И тем низкий поклон от родителей. Это дело выбора каждого. Они смогли не подписать. Кто-то смог уйти на больничный, кто-то смог просто не согласиться участвовать в этой комиссии. Все зависит от человека. Дай Бог смелости нашим наставникам. Вы видите, что происходит. Показывайте только... Да, уже я гляжу. Бабушки не видят. Увага, тут уже от пікета перемістилася на військову техніку. Кругами ездять автозаки, військова техніка. Просто кругами яны ездять. Допомога, медицинская служба, старая машина с людьми у чорним. Але ведь такая старая марка, не такая сучасная. Вот то, про что казали ранее, что автомобили с хуткой допомоги, может, списанные уже використовують люди у чорним. І стяги, державные стяги на этих автозаках. Народ не разыходится. Вот зараз машины спыніліся. Ранее яны ездили такими кругами, а зараз тут побач, літаральна у 2 метрах ад ходнікаў, спыніўся аўтазак. Але народ вот крыху адыходзіць. Народ, а вы не боитесь? Вот так близко подъехали автозаки? Честно, я не боюсь, потому что у меня отец военный, и я не представляю, как просто люди могут, ну, те же военные люди, да, то есть я офицерская дочка, у меня отец подполковник. Как можно пойти, вы посмотрите, это же женщины, это преподаватели, это учителя, мы все пришли миром, мы хотим добра, мы хотим свободы, мы хотим справедливости, мы хотим учить наших детей в новом, хорошем, справедливом мире. Как можно нас забрать вообще? Я не представляю, у кого рука поднимется на это. Ну, бачите. Это просто потеря воинской чести, честно. Дякую вам величезно. Хлопцы, а не боитесь, что зараз вот эти машины выйдут отсюда, зеленые человечки? Зеленые не выйдут. А какие? Выйдут черные. Наши выйдут. Зеленые? Российские.
ними ассоциируется, а это наши. А скажите, не страшно вот на мирную акцию так прийти і сутикнуться, мяркуючи по тим, що було пару тижнів тому? Страшно. А ви наставниця? И горько. При Лукашенке не была ни одного дня наставницей, но не по політичним, по економічним зрозумінням. Однако ж бачу, що за школою заробили. У людей просто сльози на очах. Что происходит в стране? Страшно просто. Во что превратили страну? Это просто страшно смотреть. Это какое-то полицейское государство репрессивное, которое пугает, душит своих людей. Это просто, такое невозможно. Как фашизм какой-то возрождающийся. Или 37-й год коммунистический. Что это творится? Народ не разыходзіцца, перайшоў на прыступкі вось гэтага ўрадавага будынку. Добрый день. У вас такая добрая тут шильдочка. Я учу детей быть людьми. Вы наставница? Так, я наставница, извините, буду по-русски, но не в государственной школе, а в частной. Я намеренно не работаю в государственной школе, потому что я знаю, как учителя выполняют там дополнительные функции. Вот, они бухгалтера, они подсчитывают, подделывают бумажки и так далее. Вот. Но у меня есть мои коллеги, с которыми я заканчивала вместе университет педагогический. Вот. Они работают в школе, и они боятся некоторые высказывать свое мнение. Вот. И делают то, что им говорят, но они не хотят уходить из школы, потому что они любят учебный процесс, они любят детей. Вот. И поэтому мне очень от этого грустно, потому что на самом деле учителя тоже должны свободно осуществлять свой труд. То есть право свободного труда должно быть, без навязывания каких-то политических ролей на учителя. Скажите, вот зараз так близко подъехали автозаки и спецтехника. Не страшно? А вам? Конечно. Я на практике. Конечно. Ну, это такой человеческий момент неприятный, когда люди против людей по надуманным кем-то причинам, когда происходит давление, вот, это неправильно. Дякую вам. Машины спыніліся, люди не разыходятся, такое противостояние. Люди пляскают у долоні и снова кричали: «Карпенко, выходи». Подойдем, еще поразмовляем. Добрый день. Здравствуйте. А чего вы сегодня сюда пришли? Мы пришли поддержать учителей. А вы сами не наставник? Нет, я не учитель. А Лео, такие стяг. Да, спасибо большое. Я хожу так по улице, собираю неоднозначные реакции. Кто-то очень хорошо поддерживает, кто-то смотрит. А не боитесь? Нет. А вот это, что у нас тут насупроть, вот такая тут парад войсковой техники, не полохая? Нет. Молодые люди, можно с вами? У вас тут такие пригожий плакат. Голоса не его придумали, нам его подарили. Но мы согласны. А чому сюди прийшли сьогодні? Поддержать учителей. А як ви думаєте, усе ж таки, ставлення до наставника у нас годне у громадстві? У нас у кого?
целому громадству? Ну, мы сейчас видим, что у нас у громадстве как бы раскол некоторый есть, но мы все ответственны за него. И скажите, вот не полохая вот это вот, что отбывается тут? Приехала спецтехника. Почему должны полохать? Ну не полохая вас вот это вот, все, что приехали? Ну, они же уже, как это, самое страшное, что они могли сделать, они сделали. Дальше некуда. То есть представить себе что-то более страшное уже невозможно, только если они будут тут на штыках подбрасывать младенцев и распинать, там, я не знаю, беременных женщин, тогда может быть еще страшнее. Но после того ужаса, который они сотворили, в принципе, сделать что-то более страшное невозможно. Это уже просто смешно. Это люди уже перестали бояться. Я надеюсь, что учителя сегодня тоже все больше и больше будут преодолевать свой страх не только в Минске, но и везде. Дякую. Добрый день. Это Радио Свобода, мы в прямом эфире. Радио Свобода. Чего вы сегодня? Люблю Радио Свобода. Ну, а чего пришли? Поддержать своих коллег, хоть я уже и пенсионер. Поддержать, потому что молодцы. Стали говорить правду, и на них, конечно, начались гонения со стороны власти. Так не должно быть, но я думаю, что и власть скоро это сдастся. Она не сможет руководить честными людьми. Она стала очень много. Вот, поэтому дай Бог им здоровья. В этом году это произошло перед 1 сентября. 1 сентября это для нас святой день. И я знаю, как тяжело эти дни даются учителю. И вот чтобы сконцентрироваться на работе, нет, они должны приходить сюда отвоевывать свои права. Понимаете? Что значит уволить? Нас и так мало. Я знаю специалистов моего предмета физики очень мало. Приходят молодые, хорошо, я согласна, но не всегда они еще знают даже физику. Потому что, к сожалению, с физиками великая проблема, нават у престижных гимназиях заўсёды. Тем более качественных учителей, опытных, которые всю жизнь решают задачи, можно сказать. Математики и физики вельми легко проходят перанавучанне, становятся айтишниками, особливо молодь хлопцы. Поэтому вот, понимаете, мне очень жаль, что тех учителей, которые действительно являются, лучшей частью нашего коллектива, их будут увольнять. Потому что правдивые люди, их вообще очень немного было. А среди учителей это очень важно, что появились такие люди. А скажите, выйдут сегодня чиновники, бачачи усё гэта? В смысле, люди? Чиновники с гэтага будынку ці выйдут? Нет, уже нет. У них было 10-15 минут для того, чтобы теперь уже нет. Уже показала власть себя, понимаете. К сожалению, мы знаем, что у них есть эта техника, нам не надо ее демонстрировать. А вот то, что должен продемонстрировать министр, он вообще должен был сказать: извините, дорогие, я за вас буду стоять горой. А если не получится, я уйду вместе с вами. Понимаете, честный человек сделал бы так. А он не вышел. Дякую величезно. Противостояние протягивается. Аўтазакі стаять, ніякіх рухаў з іх боку няма. Людзі тое самае перамясціліся, але не сыходзяць. Далее пойдем.
Добрый день. Здравствуйте. Гэта радыё Свабода, мы ў жывым эфіры. У вас вельмі такія прыгожыя правільныя словы. Вера тое, дзеля чаго паміраюць, ідэалогія тое, ради чаго забивают. А вот это чья цитата, пробачьте, я не вижу. Да, это Тони Бен, британский политический деятель, это его фраза. Вообще в Конституции у нас демократия, которую мы на деле, конечно, не ощущаем. В том числе там написано, что никакая религиозная политическая партия не имеет права навязывать какую-либо идеологию. К сожалению, у нас демократия не существует в нашей стране. Скажите, вот наставники обмярковывают вчерашние слова Лукашенко, что коли ты не подтримливаешь идеологию, ты повинен сойти со школы. Вот Кто будет учить? Кто будет учить людей? Те, кто придерживаются его идеологии, это будут ОМОНовцы. Кто это будет? Что это будет за люди? Что может дать такой человек, как наш, в кавычках, бывший президент? Это просто, это каждое его слово – это позор для страны. Каждое его выступление. Скажите, вось гэтых хлопцаў, якія зараз сидять за сырном гэтых машин, якіх, я так думаю, поўна, и калі им дадут команду, яны сюды пойдут. Их же так само хтосьці вучыў. Это ужасно. Я не знаю, как промывают им мозги на службе. Это страшно, что образование, оказывается, в нашей стране слабее, чем промывка мозгов. Дякую величезно. Добрый день. Вы уже подходили ко У мне. вас честные учителя, да, дякую. Добрый день. А скажите, калі ласка, вы чаго сюди прийшли? Кого підтримуєте? У першу чергу я так само наставниця, але ж я наставниця у приватній школі. І ось моя альма-матер. І ведаєте, коли вчора я прочитала новини про те, що відбувається, так я прийшла сюди запитатися, а що ж є ідеологією нашої держави? Вельми це ураджує, що коли він лічить ідеологію, менавіта то, що люди підманюють друг друга, то, що рука руку моють, то, що треба хлопчика, підлітка 15-годового, 16-годового зброю на людей з квітками вести. Менавіта тому я тут. І люди, наставники, вони повинні бути свободними, і вони повинні поширати менавіта погляд людей, дітей. Ведь у нас основна мета наставницька – це яка? Менавіта то, що вони повинні розвивати гармонічну особу. Ось тому я тут. Дякую. А скажите, вот все ж таки люди хочуть діалогу. Тут сидять чиновники неопошні, які у нечим і створюють вот, програми, які там вот, наставник історії мені казав, що просякнута ідеологією все. Вот вони вийдуть порозмовляти з реальними наставниками. Чого вони бояться? Ведаете, мне легче, что они ожидают утриматься на двух стулах. Не тому боку, не этому. А вы видите, какие вучені у них. У этих менавіта наших, у нашей едукації, Міністерства едукації. Ось я не вучені. Ось. Дякую, дякую. Добрый день. Молодые люди, это Радио Свобода, мы в живом эфире. Кого вы пришли подтримать и чему? Я пришел поддержать в первую очередь себя как учителя и всех остальных моих коллег. А что вы и где выкладаете? Я работаю в 53-й школе города Минска, учитель информатики. А скажите, вот у принципе, наставников нават і держава поділила. Зараз пасля гэтых выбораў такі умоўны падзел. Ёсць настаўнікі сумленныя, якія там не пайшлі ў камісіі. Ёсць там дырэктары школ, якія падпісалі ганебныя протоколы. Вот этой раскол у грамадстве, ён нармальны ці не? Конечно, нет. В первую очередь все равно нужно оставаться честным перед собой. Если не за это бороться, если не об этом говорить, то тогда о чем? Скажите, вот у вас такой предмет модный, вельми потребный информатика. Там может быть какая-нибудь идеология или нет? Ну, какая идеология в информатике все-таки?
Добрый у вас предмет, бо мы размовляли с историками, и они казали, что как раз вот... У них совсем другая специфика, это правда. Дякую, дякую. Ну, яшчэ мы идем. Добрый день. Добрый. Гэта Радио Свобода, мы ў прамым эфіры. Чаго вы сюды пришли на эту акцию? Я сюда пришел поддержать учителей. Я сам не учитель, но у меня глубокое убеждение, что изначально учителя шли в школу, чтобы учить детей, давать им что-то новое, давать путевку в жизнь, а по итогу они фальсифицируют выборы, забирают у них будущее. Так не должно быть. Поэтому учителя должны все объединиться сейчас против фальсификации, против насилия, милицейский беспредел, ОМОН, и выходить все дружно на улицы и устраивать забастовку с 1 сентября. А как вы оцениваете вот эту демонстрацию войсковой техники? Ну, это очередное запугивание со стороны милиции ОМОНа. Но оно уже не действует на людей. Они могут пригнать сюда танки, все равно люди будут выходить. Дякую, дякую. Добрый день. Гэта Радио Свобода, мы ў прамым эфіры. Каго вы прыйшлі падтрымаць і чаму? Сябе, бо я настаўнік. Па-першае, я прыйшла выказаць незгоду з тым, што адбываецца ў краіне ўвогуле. Па-другое, выказаць незгоду з тым, што было сказано прэзідэнтам учора. І з тым месцам, якое адводзіцца настаўніку ва ўсёй гэтай дзяржаўнай сістэме адукацыі і ўвогуле ў дзяржаве. А скажите, ці цяжка паламаць вот гэтую сістэму, якая склалася? Што вот эта ідэалогія вышэй за там веданне прадмету? Вы ведаеце, я не ведаю, што маецца на ўвазе пад ідэалогіяй. Вось той, якая ёсць. Калі гэта збіццё, фальсіфікацыі, гвалт, гэта не ідэалогія. І я ніколі не вучыла гэтаму і не буду вучыць, нават калі мяне звольняць. Іншай ідэалогіі я ў гэтай дзяржаве, на жаль, не бачу. А што вы выкладаеце? Гісторыю. Вельмі такі складаны прадмет у нашай дзяржаве, да? Я не ведаю, складаны ці не, проста ёсць розныя меркаванні. Звычайна, гэта не матэматыка. Ну, можа, ў гэтым так, ёсць нейкая складанасць, але гэта і цікава. Дякую вам величезне. Добрый день. Мы ў прамым эфіры, гэта Радио Свобода. Чаму вы сюды прыйшлі сёння? Для поддержки своих детей и внуков. Дякую. Добрый день. Добрый день. Здравствуй. Девчата, Давайте нашего Сережу. А вот Сережа. Ну, скажите нам что-нибудь. Чаго вы сюды сёння прыйшлі? Падтрымаць настаўнікаў, якія на сённяшні дзень аказаліся паміж молатам і накавальняй. З аднаго боку іх цісне улада, Міністэрства адукацыі, а з іншага боку яны павінны быць таксама з дзеткамі, з бацькамі, которые вось зараз пойдуць у школу. І яны, канешне, не павінны стаяць перад выбарам, на чыім баку ім быць. Яны мусяць выконваць свае абавязкі, проста займацца адукацыяй дзяцей. Таму мы прыйшлі іх падтрымаць. Я сам таксама па адукацыі настаўнік, але настаўнікам не працую і не працаваў ніколі, таму што мне таксама было не вельмі хацелася насамрэч ісці, выконваць тыя загады, займацца пісанінай, бумажкамі рознымі. Хацелася вучыць дзяцей, але гэта, на жаль, у сённяшняй школе няма. Скажите, вот чыноўнікі такія глухія, яны не бачаць, не чуюць, ці робяць выгляд? Я думаю, што яны баяцца на сённяшні дзень, баяцца выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю і спадзяюся, што ўсё ж такі нешта ў іх унутры, там недзе сэрца ёкае трошку, яны хочуць таксама выйсці да нас. І я маю надзею, што праз кароткі час яны стануць на баку народа. А скажите, вот это заполохивание, что тут ездить просто парад войсковой техники? Я думаю, што это не запалохванне той акцыі, якая зараз праходзіць. Наколькі я ведаю, кожны дзень прыкладна ў 4 вечара у горад выязджаюць амапаўцы, аўтазакі, міліцыя. Ну, дзеля, не ведаю, дзеля з таго, каб падтрымліваць парадак ці што. Ну, так яны кажуць ва ўсялякім выпадку. Але у нас спокойный город. Раней не было амапаўцаў заўважна так. Вот что тут ахоўваць? От кого ахоўваць? От народа?
Я згоден з вашим виказуванням, що насамрэч люди у нас просто виходять мирно, яны не штурмують ніякі будинки, яны не разбиваюць вітрыны крамаў і нейкіх там устаноў, яны просто выйшлі мирно выказаць свой пратэст. Поэтому, ну, вось тое, што адбываецца, і мы назіраем сёння, што тут стаяць аўтазакі побач з Міністэрствам адукацыі, ну, я лічу, што гэта неправільна і так не мусіць быць. Канешне, міліцыя, якая працуе на нашыя налогі, мы ім плацім зарплату, яны мусяць ахоўваць парадак, але правапарадак у нашай дзяржаве, у нашых гарадах, вёсках, мястэчках. До речі, вельмі такое символічне місце, якраз паміж університетом педагогічним і Міністерством адукації. Тут хвилина мовчання. Не забудем. Не забудем, не простим, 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 не
Вось ужо цэлую гадзіну працягваецца акцыя каля міністэрства адукацыі. Толькі што вельмі прыгожая такая была цырымонія. Людзі скандавалі «помолчим», і дзесьці хвіліны 3 усе узнялі ўверх рукі са знакам «Віктары», два вот гэтыя пальцы «Перамога». І потым «Не забудзем, не даруем» скандавалі. Пакуль сітуацыя тут не мяняецца, АМАП стаіць, людзі таксама не разыходзяцца, таксама ніхто да іх не выйшаў, як і чакала бальшыня людзей, казала, што і не выйдуць чыноўнікі, бо яны ўсё ж такі далёкія ад народу, ад патрэб, ад думак настаўнікаў. Народ паціху такі рух, не сказаць, што яны разыходзяцца, але вот больш за гадзіну гэтая акцыя ўжо цягнецца. Вось выйшаў хлопец з гітарай. Я просто гуляю і паю, яго напісана. Радио «Свобода». Хочете нешта нам сказаць? А я член координаційного совету, адвокат Михаил Кирилюк. Ось прийшов поглядеть на то, як тут наставники, що тут робиться. Ну і як у адвоката, у юриста ураження ад акції наставників сьогоднішніх? Ну, я бачу, що міліція тут не потрібна. Я бачу, що наставники такі не законопослухмяні люди, да, вони не б'ють в окна, не розкидують сміття. Тому, мабуть, уся гэтая ахова, що сюди приїхала на автозаках, мабуть, вона занадто. Скажите, гэта застрашэнне, вось што это за наогул такі вот парад вайсковай тэхнікі, я б сказала? Я не ведаю. Я не ведаю. Што датычыцца акцыі настаўнікаў, то у мяне у гэтым годзе сын пойдзе ў першы клас, і мне хацелось, каб ён сапраўды навучаўся ў школе, дзе на першым месцы веды і нейкі там маральны компас, да, а не исследаванне нейкай ідэалогіі. Таму я лічу, што настаўнік можа быць выступаць за Александра Григорьевича, там, за Зенона Станіславовича, за каго заўгодна, але не павінна гэта быць афіцыйнай ідэалогіяй у школах. Хацелось, каб гэта аднолькава разумелі тыя, хто зараз тут стаяць, і тыя, хто глядзяць і слухаюць нас з вокон гэтага будынку. А скажите, вот яны боятся выйсці, яны бачаць, што прыйшлі людзі з мірнымі лозунгамі, з нейкімі патрабаваннямі. Здавалася, выйдзеце і пагаварыце з людзьмі. Тут міністры, намеснікі, начальнікі ўпраўленняў, якія фармуюць гэтыя школьныя праграмы, ідэалагічныя гэтыя прадметы, накірунак. Вот чаго яны боятся выйсці да мірных настаўнікаў? Ну, яны так разумеюць сваю ролю, што калі яны выйдуць, калі нават яны пачнуць размаўляць з вамі ці са мной, то яны быццам бы іх начальства ўспрыме, як быццам бы яны сталі на наш бок. Хаця увогуле нічога такога ў тым, каб двум адэкватным людзям размаўляць і чуць адзін аднаго. У гэтым ёсць толькі плюс, а не мінус. Таму координацыйныя саветы створаны, каб у нас две раскалоныя часткі грамадства пачалі размаўляць паміж сабой, а не для нейкага неканстытуцыйнага захопу ўладу, як выдумляюць нехта. А скажите, атрымліваецца ў координацыйнай рады знайсці паразуменне ці выклікаць на дыялог? Паміж сабой атрымліваецца. Паміж сабой, я разумею, Ось. а паміж другім? Ну,
Ну, до речі, у Фейсбуку недавно нехто там з власних ідеологів написав, що з членами Координаційної ради він буде розмовляти тільки про скрати, коли вони будуть на допити у слідчому комітеті. Але я думаю, що хутка ця ситуація зміниться, тому що війни не буде. Беларусы не будуць ваяваць, гэта такое маё ўражанне. Гэта проста спроба ўзяць праз запалохванне і нахрапам выправіць сітуацыю. Сітуацыя ўжо не выправіцца, яна ўжо радыкальна змянілася і перад выбарамі, і ў час выбараў, і асабліва 3 дні пасля выбараў, таму ўжо няма таго, што раней было. І проста гэта займе час у кагосьці, хто занимае высокія пасты, каб да гэтага прызвычаецца, зразумець і пачаць дыялог уже у новой реальности. Дякую вам величезно, дякую. Ось тут уже імпровізований концерт. Хлопець співає. Свобода. Радио Свобода? Да. А я вот из Гомеля приехала. Ой, вельми цікаво. Вот тут, оказывается, Я на пенсионерка, но я подтримку приехали приехала. люди с Украины. Вы с Гомеля? Да, я из Гомеля. А вы наставница? Да, я отработала 37 лет в школе. Сейчас на пенсии. И мы все время, всю жизнь мы сеяли разумное, доброе, вечное. И выполняли государственный заказ. Но когда государственный заказ не совпадает с лозунгом учителя «разумное, доброе, вечно», как можно работать? Разве может учитель выйти к ученикам в таком состоянии и в этом противоречии? Вопрос? Я тоже думаю, что вопрос. Поэтому учителя должны работать честно, и им давать должны такую возможность. Если у меня есть какое-то свое особое мнение, оно должно быть. Я могу его выйти и высказать. И так и делают все честные учителя. А то, что за угрозы, мы их уволим, кто был на митинге, это же неправильно. Митинг – это способ высказать свое мнение. Почему митинг незаконный? Если люди хотят выйти, почему им не дать этой возможности? На державную поддержку можно выходить, а на такой нельзя. Почему нельзя? Мы что, воюем? Мы что, стреляем? Безобразничаем, сорим? Почему на нас выставили водометы? Мне это непонятно. Такого не было при всех властях, которые я пережила. Скажите, вот чисто психологично, ранее бы убачив водомет и просто оттулі хутенько, а зараз вот водометы поездили, автозаки поездили, народ не дрогнул. Для чего? А для чего они выставляют эти... И народ уже не боится? Конечно, не боится, потому что уже устали бояться. Сколько можно бояться? Если Александр Григорьевич первые 10 лет, он еще выполнял свои функции, то дальше я считаю, что ему надо было уйти. И зачем ему сейчас руководить, если он не понимает, чем он руководит, куда ведет страну? Его лозунги совершенно народу чужды. А скажите, вот вы педагог с 37-годовым стажем, это вельми шмат. Вот то, что мы бачим апошній раз по телевізору, дитинок у військовій формі. Вот як это с пункту гледження педагогики, дитячей психологии, это нормально? А у этого ребенка будет раздвоение личности. Он не поймет, что ему правильно, что ему хорошо, что плохо. Он будет делать, как пешка, переставили туда-сюда. Если он немножечко внутри посильнее, он выберет свою позицию. А если он такой слабенький, он будет просто как пешка. И все, его будут переставлять и будут руководить. Таким образом человека можно заставить и как фашистом быть. Хотя почему-то нас называют фашистами, кто требует вот таких прав. Сознание ребенка очень легко вставить ему то, что хотят ставить. Почему наше сейчас поколение разделено на два вида молодежи? Одна деятельная и к чему-то стремящаяся, а другая, которая лежит на диване, уставившись в телефон. И больше ничего не надо. Поел, поспал и в телефон поигрался. Все. Они ни за что не воюют и ни за что не переживают.
Им кажется, что так будет всегда. Але зараз все ж таки громадство политизовалось. Конечно. А вот с канапы устали? Конечно. И некоторые встали, мои дети тоже. Вот стоит моя семья, вот моя дочь, вот мой внук. Где-то тут и зять ходил. И они все за то, чтобы была Беларусь другой. Они хотят другой жизни. Хотя они живут очень даже материально неплохо. И у них все хорошо с этим. Но они хотят, чтобы их понимали, принимали, чтобы это все было, уважительно относилось. А у нас нет уважения к человеку. Нету его. Вот минометы, вон эти автозаки, вон еще какие-то военные. Это разве что уважение к учителю, к человеку. Я считаю, что это неправильно. Дякую вам величезне за ваше міркування. Дякую. Імпровізований концерт тут скончився. Люди не розходяться, вже обмірковують так у вузьких колах свої проблеми. Знову хлопець іде з гітарою. Вже концерт по заявках. Первый раз играю. Хвалюється хлопець, каже, що перший раз. Все, я наигрался. Там чуешь коммунальные баки, и житё тебе возьмет гордю. Зразумеешь тады, что три черепахи по-ранейшему тягнут землю. Коли выйдешь у город, залезешь у горы, и с людьми усталюешь контакт. Зразумеешь тады, что и сегодня, и вчора наше место на трех китах. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галилея, не было Марлея, не было Сальвадора Дали. Не
заявление ясное, а атрымалася, что вот молодые люди кажут, что мы акценты неправильно. Вот, коли ласка, мы вельми рады, что вот молодая наставница. Я закончила в 2012 году сие учебное заведение. Моя специальность преподаватель язычерчения. Ну, начнем с того, что черчения нет в обязательной программе сейчас. Собственно, я не преподаю в школе сейчас, я в другом учебном заведении преподаю. И могу сказать, что потребность в знаниях сильна, но никто особо не хочет идти и учиться на учителя. Когда я училась, например, из тех, кто со мной получал высшее образование, ну, где-то четверть была, кто потом стал работать учителем, и то это были ребята, которые уже получили среднее вот такое вот образование. Остальные пошли просто ради того, что им, ну, возможно, как и мне на тот момент, была нужна корка о высшем образовании. То есть это, я не думаю, что я не покривлю душой, если я скажу, что это не очень престижная в данном случае, ну, в данный отрезок времени профессия. Так вот, мне просто интересно, кем наш так называемый президент собирается компенсировать кадры, которые он так неосмотрительно погнал. Потому что никто ведь не идет на такие, мягко говоря, не очень хорошие условия. И я искренне восхищаюсь теми преподавателями, которые в такое сложное время остался преподавать в школе и чему-то хорошему пытаются научить оболтусов, которые с каждым годом наглеют. Вот. И мне очень обидно, когда такие вещи говорят. Ну. Тем больше, что у кожного из этих чиновников есть дети, внуки, да, яких вот треба учить. Я думаю, что таких, как я, ну, таких, которые не сильно согласны на не самые приятные условия, будет, ну, все больше и больше. А пожилые учителя, ну, извините за мою циничность, будут уходить по объективным причинам. Ну и плюс у меня будут дети когда-нибудь. Мне очень не хотелось бы, чтобы в первых классах моего ребенка учителя учили, что врать нехорошо, а сами втихомолку подделывали бы результаты выборов, чтобы они его в старших классах учили отвечать за свои поступки, сами вытворяя такое. Я уверена, что есть полно учителей, которые не хотели что-то подобное делать. Ну вот я сама ходила на выборы в свою же родную школу, которую закончила. Там был мой избирательный участок. Я думаю, что мало кто хотел подтасовывать результаты, но им пришлось. И это очень и очень неправильно. Людям деваться некуда, они, естественно, держатся за свои места. Ну, это неправильно. У человека должна быть свобода воли, свобода выбора и свобода слова. Это мы и в школах вроде учат. Но так будьте последовательны, господа. Дякую, дякую вам величезний, дякую. Крик душі такий був. От поки ми розмовляли з дівчиною, так пригожа проспівали відому пісеньку про школу. Народ уже, я думаю, не спадзяецца дачакацца чыноўнікаў з Мінадукацыі і ўжо просяць гэтага хлопчыка спяваць. Пачынаючы артыст просіць падтрымкі.
Попрощался с
день. Ко мне не подстраивайтесь, я не учитель, я просто мама, человек, поэтому вам, может быть, лучше спросить. Ну, вы, мама и человек, вы пришли на эту акцию, потому что дети ваши учатся, и вам... Нет, мои дети уже выучились. Сменили мы 5 школ, пока учились. Я работала в этой системе образования. Ну, дело в том, что это самые затравленные люди во все времена, не только в сегодняшней Беларуси. И в данный момент это просто дошло до какой-то критической точки, когда уже куда уже их больше давить. И сегодня я пришла, чтобы их поддержать из цеховой солидарности все равно. Да даже все мамы, мы все учителя. Любые, каждая женщина, которая сюда пришла, она переживает за то, что происходит. И мы за своих детей, мы их не оставим. Это не отщепенцы, это наши дети. Поэтому я пришла с таким плакатом, что мы с вами. Дякую величезне. Вельмі сьогодні пригожує лозунги гучать тут. Наставники не раби, ми за правду, віром можемо, переможемо. Люди сапраўды вельмі переживають, неабыякова. І от просто батьки кажуть, що ми в душі кожний, так само наставники. Але от, на жаль, так яны і не дагрухались до гэтых высоких чыноўнікаў у гэтым будынку. Тыя толькі паглядаюць з вокнаў час ад часу, але так і не выйшлі. Пахаваліся, вось як народ падказвае. Вось пачаўся рух. Можа, ўжо трываласць і АМАПу. Адзін аўтазак з'ехаў, скончылася, можа, і ў іх. Ці яны зноў пачынаюць кругамі ездзіць. Аўтазак падыходзіць, пад'ехаў з аднаго боку тут зусім. Тут вокліч вас будуть пакаваць. Мне аўтазак праехаў у двор паміж двумя будынкамі, не спыніўся. Зноў народ кліче «Выходи», маючи на увазе міністра адукації Ігора Карпенку. Все, давай. Что? Радио «Свобода» была у наўпроставым эфіры. Мы вели свою трансляцию с ганку Министерства адукации, где собралось некалькі сотень настаўнікаў, бацькоў, просто неабыякавых людей, якія пришли падтрымаць настаўнікаў, вельмі абураных учорашнім заявленнем Александра Лукашенко, что тыя настаўнікі, якія не падтрымліваюць дзяржаўную ідэалогію, павінны сысці са школы. Вельмі цікавыя крэатыўныя лозунги были наконт і сумленнасці, і усялякія і чэснасці выбараў, і што такое школа. Але зараз зноў штосьці ўзбудзіліся народ, аўтазакі пачалі рух. Адзін аўтазак заехаў у двор, другі таксама. Уся эта акцыя прайшла пад аховай аўтазакаў і вялікай колькасці спецтэхнікі. Вот это бар'ер, забор-бар'ер, сінія машыны.
аўтазакі розныя, прычым з белымі кабінамі, з шэрым кузавам і зялёныя. Так что мы завершаем. Будем спадзявацца, што ўсё ж таки гэтыя аўтазакі не пасмеюць на мірных людзей, вельмі прыгожых з кветкамі і плакатамі. Ну а Радыё Свабода завершае сваю паўтарагадзінную трансляцыю из-пад будынку Міністэрства адукацыі. І я яшчэ апошнюю фразу, што чыноўнікі, як іх не гукалі, як іх не запрашалі сюды, так і не выйшлі. Яны толькі глядзелі, падглядывалі в акно. Забастовка.